Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Кустачова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Небяспекі для здароўя людзей няма. Сітуацыя з водазабеспячэннем у Рагачове знаходзіцца на кантролі. 110 гадоў у адзіным страі. Гомель сёння прыняў маштабны марафон беларускай міліцыі. «Адно на дваіх». У рэгіёне адбылася прэм'ера нацыянальнай кінастудыі «Беларусь фільм». А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Сітуацыя з водазабеспячэннем у Рагачове знаходзіцца на кантролі. Напярэдадні гараджане заўважылі ў вадаправоднай вадзе пабочны пах, падобны на пах фарбаў. Сітуацыю ўзялі на кантроль, арганізавалі маніторынг якасці вады ў бесперапынным рэжыме. Установы адукацыі забяспечылі пітной і бутыляванай вадой. Для гараджан разгарнулі спецыяльныя пункты для набору вады. Уладзіслава Галабокіна валодае падрабязнасцямі. Есть запах, вот с крана набираешь, и запах не то краска, не то ацетон. На вуліцах Рагачова незвычайныя чэргі за вадой. Людзі прыходзяць з любой даступнай тары, ад пяцілітровых бутэляў да вялікіх пляшак. Муж пошел сегодня утром, взял воды, взял у нас там на СХТ, взял воды, вот такую бутылку. Вчера вечером, где-то часов 12, я зашла в ванну, было краской пахло. Я еще не поняла, с вытяжки шел запах краски. А сегодня уже нету ничего. Я тоже не услышала запаха. Ну, пить уже раз сказали, так уже боимся. Предупредили, что не пользоваться для питья и приготовления пищи, поэтому 2 или 3 дня. Лучше поберечься. Пасля паступлення сігналу аб наяўнасці паху ў вадзе ў горадзе арганізавалі падвоз у 12 кропках. Для маламабільных грамадзян забяспечылі дастаўку вады на дом. Спецыяльную гарачую лінію адкрыў тэрытарыяльны цэнтр сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. Санітарныя службы правялі ацэнку стану водазабору і адбор пробаў вады. По результатам лабораторных исследований было установлено несоответствие проб воды гигиеническому нормативу по показателю запах. Лабораторные исследования, которые проводятся в Гомельском областном центре гигиены, эпидемиологии и общественного здоровья, Республиканском центре гигиены, эпидемиологии и общественного здоровья, в настоящее время продолжается, поэтому до получения результатов лабораторных исследований Госсаннадзором рекомендуется для питья использовать питьевую бутилированную воду, а также воду, подвозимую специализированным транспортом. Як высветлілася, пах у вадзе з'явіўся пасля правядзення работ па афарбоўцы канструктыўных элементаў на вадазаборы, якія не кантактуюць непасрэдна з вадой. Для устранения присутствия запаха в воде проведены работы по нейтрализации на водозаборе. В настоящее время качество воды на выходе с водозабора соответствует гигиеническому нормативу. Для устранения специфического запаха в сетях водоснабжения города бригадами водоканала выполняются работы по их промывке. Соответствующими службами организован подвоз воды для населения и объектов социальной инфраструктуры. Для ўстанаўлення прычын і абставінаў сітуацыі праводзіцца службовае расследаванне. Уладзіслава Галабокіна, Ігар Марышчанка, тэлерадыёкампанія «Гомель». У рэгіёне завяршыўся семінар пры парламенцкім сходзе Саюза Беларусі і Расіі. Сёння другі дзень работы. Ад абмеркаванняў у кабінетах удзельнікі перайшлі да практыкі. Пляцоўкай для работы стаў Палескі дзяржаўны радыяцыйна-экалагічны запаведнік. Гэта установа ўжо шмат гадоў з'яўляецца палігонам для сумесных навуковых даследаванняў дзвюх краін. На парадку дня не толькі вынікі існуючых саюзных праграм, але і стратэгія ўзаемадзеяння на наступную пяцігодку. Пра тое, якія праекты стануць прыярытэтнымі, наступны матэрыял. Старт практычнай часткі праз прызму памяці. Дэлегацыя парламенцкага сходу пачала маршрут з Хойнікаў. Кароткі прыпынак каля помніка смутку, жывыя кветкі да граніту і хвіліна маўчання. Гэта абавязковы пункт праграмы. Перш чым абмяркоўваць інавацыі і будучую пяцігодку, важна ўспомніць пра людзей і землі, якія 4 дзесяцігоддзі таму сталі зонай адчужэння, а сёння тэрыторыяй адраджэння. На тэрыторыі Палескага радыяцыйна-экалагічнага запаведніка дзейнасць саюзнай праграмы вядзецца з першых гадоў яе ўзнікнення. На абмежаванай тэрыторыі стварылі больш як 300 гектараў супрацьпажарных разрываў, якія сталі надзейным шчытом на шляху агню. Таксама саюзная праграма дазволіла запаведніку набыць унікальны пажарны комплекс. Нават калі за бортам бушуе полымя і вісіць небяспечны дым, экіпаж знаходзіцца ў поўнай ізаляцыі. Машына сама генеруе кісларод для выратавальнікаў. У шостай саюзнай праграме акцэнт таксама зробяць на супрацьпажарнай бяспецы гэтых тэрыторый. Мы ожидаем подписания очередного этапа союзной программы. Мы продолжим опять же работы по устройству противорадионных разрывов. Если на первом этапе мы устроили разрывы на территории Наровлянского участка заповедника, то значит, в рамках второго этапа мы планируем эти работы уже проводить на территории Хойницкого и Брянского участка. И вместе с тем предусматриваем провести более детальное обследование территории заповедника. Шостая саюзная праграма адкрые новую главу ў гісторыі запаведніка. Цяпер на гэтую тэрыторыю глядзяць як на унікальны аб'ект ядзернай спадчыны, які патрабуе ювелірнай дакладнасці ў вывучэнні. Ключавы акцэнт на глыбокім сканаванні земляў. Маштабныя абследаванні дазволяць зразумець дынаміку зоны праз дзесяцігоддзі. Вялікую увагу нададуць і статусу самой установы. За эту пятилетку мы сможем решить вопрос со статусом заповедника, потому что имеется определенное недопонимание в законодательстве, в какой степени этот заповедник является природоохранный его статус. Он заповедник, радиационный заповедник, резерват или все-таки это ядерное наследие. За это время нам нужно будет решить эту вот философскую задачу. Таксама ў рамках пяцігодкі беларускія навукоўцы сумесна з расійскімі плануюць стварыць прагноз да 2086 года для жыццядзейнасці на тэрыторыі запаведніка. Сёння неўзброеным вокам бачна, што гэтыя землі істотна змяняюцца. Когда мы впервые приехали сюда, в заповедник, он, конечно, не имел такого красивого состояния, такой ухоженности, такой вот любви, которую вложили люди, тогда еще не было заметно. А сейчас на протяжении вот этих 40 лет мы наблюдаем, что заповедник приобрел уже вид такого оформленного, великолепного научного центра. В Брянских лесах тоже пятна радиоактивного загрязнения бывает до 200 кюри. Это катастрофическое загрязнение. И вот наши сотрудники из лесного хозяйства, они находятся в такой постоянной связи с заповедником белорусским, постоянно с ними советуются. Традыцыі правядзення саюзных семінараў, закладзеныя яшчэ ў 2006 годзе, сёння знаходзяць новы сэнс. Збліжэнне законаў у сферы ядзернай энергетыкі і развіццё навуковай базы — галоўныя арыенціры для экспертаў і дэпутатаў. Пяць рэалізаваных саюзных праграм ужо даказалі сваю эфектыўнасць, а цяперашнія рэкамендацыі стануць падмуркам для развіцця рэгіёнаў у новай пяцігодцы. Работа семінара завершана, але рэалізацыя намечаных планаў толькі пачынаецца. Таццяна Пимененкова, Вольга Коновалова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Маршрут памяці, адвагі і згуртаванасці. Гомель першым прыняў маштабны марафон, прысвечаны 110годдзю беларускай міліцыі. Юбілей ведомства адзначаць у сакавіку 2027. Да таго часу пройдзе серыя мерапрыемстваў, якія ахопяць усе рэгіёны краіны. Падрабязнасці далей у сюжэце. Палкоўнік Анатоль Васільеў шлях у органах унутраных спраў пачаў больш за 3 дзесяцігоддзі таму. Узначальвае адзін з самых адказных участкаў — міліцыю грамадскай бяспекі. Для асабістага саставу падраздзяленняў ён бясспрэчны аўтарытэт, а сёння першы і пакуль адзіны ад нашай вобласці супрацоўнік, чыё імя ўнесена ў кнігу пашаны ведомства. В первую очередь я ощущаю огромное чувство гордости. Гордости за всех сотрудников милиции Гомельской области. За тех сотрудников милиции, которые своим каждодневным, кропотливым трудом обеспечивают безопасность всех жителей и гостей нашей Гомельской области. Если бы не эффективная работа милиции Гомельщины, не было бы этой высокой награды. Больш за стагоддзе ў страі. Увесь гэты час праваахоўнікі ўдасканальваюць тэхналогіі і метады барацьбы са злачыннасцю, адточваюць веды і навыкі. Юбілей міліцыі — добрая нагода ўспомніць вытокі. Беларуская зямля перажыла нямала бед, але ў яе заўсёды былі надзейныя абаронцы. 66 года я в органах внутренних дел. Из них почти 20 лет в уголовном розыске УВД. Занимался раскрытием умышленных убийств и скрытыми дорожно-транспортными происшествиями на протяжении всей жизни. Было трудное время, очень трудное. Транспорта не было. Значит, приходилось пешком ходить. И возможностей таких не было, как сегодня. Но были люди, люди, которые понимали это все, люди, которые работали день и ночь. Сярод ураджэнцаў Гомельшчыны міліцыянеры, якія аддалі свае жыцці падчас выканання службовага абавязку. Узгадаць мужнасць землякоў у барацьбе са злачыннасцю сабраўся асабісты састаў і кіраўніцтва ведомства. Да падножжа мемарыяльнага знака леглі вянкі і кветкі. У межах рэспубліканскага марафону пройдуць урачыстыя акцыі, турніры і сустрэчы. Супрацоўнікі міліцыі з усіх куткоў краіны наведаюць памятныя і знакавыя аб'екты Беларусі. Цель этого марафона, чтобы мы дошли в каждый белорусский город, чтобы все те люди, которые с нами взаимодействуют, все, кто хочет жить в безопасной, спокойной стране, могли спокойно присоединиться к нашему празднику. Таких желающих оказалось очень много, и 4 марта 2027 года большое количество людей не сможет приехать. Министром было принято решение, что раз не могут люди к нам приехать, значит, мы со своим марафоном поедем к людям, поедем во все города, там, где это возможно. Мы посетим в течение этого года более 20 городов. Адкрыла ўрачыстасці ў Гомелі акцыя «За бяспеку разам». Дзяцей і дарослых чакалі інтэрактыўныя пляцоўкі, выставы рэтратэхнікі і службовага транспарту. Приехали с Хойник сюда, мы посмотрели, очень здорово, особенно для нашей молодежи, это просто супер. Почаще такое чтобы происходило, потому что это они запоминают, изучают, держат в руках. Мне здесь нравится, я попробовал, ну, сесть на квадроциклы, посмотреть на собак военных, посмотреть на автоматы, миниганы. В будущем хочу пойти в милицию. Мне понравились машины милицейские. Нам рассказали, что нужно сделать, чтобы поступить в МВД. Можно действительно воочию увидеть, как белорусская милиция идет в ногу со временем и обновляет арсенал всех сил и средств, которые она использует. Милиционер все-таки у меня ассоциируется с безопасностью, честью и достоинством, потому что это человек, который защищает людей, который помогает им. Кульмінацыя маштабнага свята ў Гомелі — канцэрт зорак беларускай эстрады. У кожным нумары гісторыя службы ў асобах. Тебя я больше не увижу. На утро грянет смертный бой. Служба праваахоўнікаў, гатоўнасць да рызыкі і вернасць абавязку, залог бяспекі і спакою на нашых вуліцах. Наступным маштабны марафон прыме Магілёў. Алеся Федарцова, тэлерадыёкампанія «Гомель». Для злачынцаў бар'ераў не існуе. У Гомелі абмеркавалі пытанне прафілактыкі правапарушэнняў праз інтэрнэт і сацыяльныя сеткі ў падлеткавым асяроддзі. Адсутнасць кантролю з боку бацькоў і празмерная даверлівасць непаўналетніх — комба для махляроў. Сярод распаўсюджаных схем падману шкодныя праграмы. Дзеці, каб пашырыць функцыянал у гульнях і мабільных прыладах, заходзяць у чужы уліковы запіс. Далей тэлефон блакіруецца. І ўсё па класіцы — вымагальніцтва грошай. Нярэдка і самі падлеткі перасякаюць рысу закону. Як адзначылі ў абласной пракуратуры, непаўналетнія здзейснілі сем кіберзлачынстваў у першым квартале гэтага года. Дзеці ўпэўненыя, што яны недасягальныя праз экран манітора і іх дзеянні застануцца без пакарання. Хочу отметить о том, что еженедельно фиксируются случаи, когда потерпевшими являются несовершеннолетние или они являются совершившими преступление. Наша основная мера – это достучаться до каждого. Это именно пойти в учреждение образования, это пойти в трудовые коллективы для того, чтобы вести диалог с несовершеннолетними и их законным представителями. Сумесная прафілактычная работа дае свой плён. У прыватнасці, гэта тычыцца наркабізнесу. Злачынстваў, звязаных з абаротам незаконных рэчываў, у рэгіёне становіцца менш. Сёлета па такіх справах падлеткі не прыцягваліся да крымінальнай адказнасці. Даведацца пра гісторыю і глыбей зразумець сэнс. На базе Гомельскага універсітэта імя Францыска Скарыны абмеркавалі станаўленне дзяржаўнай сімволікі Рэспублікі Беларусь. Сярод удзельнікаў адкрытага дыялогу намеснікі дэканаў універсітэта, студэнцкі актыў і запрошаныя спікеры. Асноўная мэта — дапоўніць веды аб нацыянальных сімвалах і каштоўнасцях народа, якія ў іх закладзены. На гербе Республики Беларусь представлены лен, клевер, колосья пшеницы. Все это связано с прошлым, настоящим и будущим нашей страны. В нем отражаются ценностные ориентиры белорусского народа. То, что было в прошлом, есть в настоящем и ожидается в будущем. И все это имеет связь с историей Республики Беларусь. Мерапрыемства прымеркавана да святкавання Дня дзяржаўнага флага, дзяржаўнага герба і дзяржаўнага гімна Рэспублікі Беларусь. Ён адзначаецца ў нашай краіне ў другую нядзелю мая. З. З 1 мая па 31 ліпеня ў Беларусі будзе дзейнічаць новы памер бюджэту пражытачнага мінімум, які складзе ў сярэднім на душу насельніцтва 509 рублёў 62 копейкі. Для працаздольнага насельніцтва амаль 554 з паловай рублі. У сувязі з гэтым будуць перагледжаны сацыяльныя выплаты, пры налічэнні якіх выкарыстоўваецца гэты нарматыў. Змены датычацца пенсіённых дапамог, а менавіта ўзроставых надбавак. Яны распаўсюджваюцца на грамадзян, якія дасягнулі 75 і 80 гадоў. Так, для асоб ва ўзросце ад 75 до 79 гадоў прадугледжана даплата болей за 95 рублёў. Калі ў гэтай катэгорыі пенсіянераў ёсць інваліднасць першай групы, сума надбаўкі складзе болей за 220 рублёў. Будуць праіндэксаваны і іншыя выплаты. Будут пересмотрены единовременные пособия в связи с рождением ребенка. Женщине, ставшей на учет в организацию здравоохранения до 12-недельного срока беременности, пособий на детей из отдельных категорий семей, пособий на детей от 3 до 18 лет в период воспитания ребенка до 3 лет и пособий по уходу. К примеру, размер пособия единовременного в связи с рождением первого ребенка составит 5096 рублей. В случае рождения второго и последующих детей этот размер составит 7135 рублей. Таксама павялічацца субсідыі ад дзяржавы на арганізацыю беспрацоўнымі сваёй справы. Яе памер складае 11 бюджэтаў пражытачнага мінімуму ў гарадах і 15 у малых гарадах і раёнах з высокай напружанасцю на рынку працы, а таксама ў сельскіх населеных пунктах. Снежны і ветраны красавік надвор'ем не радаваў. З надыходам мая сіноптыкі абяцаюць істотнае пацяпленне. Адна з традыцый 1 мая — адкрыццё сезона фантанаў у Гомеле. Яно будзе часткай урачыстасцяў у гонар свята працы. 1 мая в городе над Сожем запланировано проведение мероприятий в рамках праздника труда, в том числе открытие фонтанов. Праздничные мероприятия состоятся на открытых площадках в районах города Гомеля с 14:00. Приглашаем гостей и жителей нашего города для участия в праздничных мероприятиях. Гарадскія аазісы свежасці ў розных кутках Гомеля запрацуюць адначасова ў 14 гадзін. У зоне шасці фантанаў пройдуць святочныя праграмы для дзяцей і дарослых. У прыватнасці, ў цэнтральным раёне месца прыцягнення — тэрыторыя цырка. Тут можна будзе паслухаць жывую музыку ў выкананні гарадскіх аркестраў і творчых калектываў. Святочныя праграмы таксама разгорнуцца ў скверах імя Грамыкі і Сухога. У Навабелецкім раёне каля кінатэатра «Мір», а ў Чыгуначным каля абласной бібліятэкі імя Леніна. Савецкі раён парадуе гасцей праграмы ля фантана на Рэчыцкім праспекце 45. 5 гадоў таму неба над Баранавічамі стала месцам подзвіга для беларускіх пілотаў Мікіты Куканенкі і Андрэя Нечыпорчыка. Вучэбна-баявы Як-130 ператварыўся ў некіравальную машыну. Коштам уласных жыццяў экіпаж адвёў самалёт ад горада. Праз гады гэты подзвіг стаў сцэнарыем кінастужкі. Дар'я Дрожжа пра фільм «Адно на дваіх», які прымушае замоўкнуць нават самы шумны зал. 19 мая 2021 года. Неба над Баранавічамі. Навучальна-баявы самалёт Як-130 з нумарам 74 на борце церпіць бедства. Адмовіла сістэма дыстанцыйнага кіравання. Пад імі горад, тысячы жыццяў. Катапультируйся, 4:40! 4:40, катапультируйся! 34-гадовы маёр Андрэй Нечыпорчык і 23-гадовы лейтенант Мікіта Куканенка паспяваюць прыняць адзінае рашэнне — не катапультавацца, адвесці самалёт коштам уласнага жыцця. Абодва пасмяротна ўдастоены звання Герой Беларусі. Ну что, Рыжий, готов? Готов, товарищ командир. Тогда поехали. Пра іх подзвіг памятаюць. Яго ўвекавечылі ў новым фільме «Адно на дваіх». Галоўную ролю Андрэя Нечыпорчыка сыграў акцёр сталічнага тэатра імя Максіма Горкага Алексей Качан. Для яго гэта дэбют у кіно. І такая роля застаецца з ім назаўжды. На здымачнай пляцоўцы побач быў сын Андрэя. Адным з галоўных кансультантаў бацька Андрэя Нечыпорчыка, палкоўнік запасу, ваенны лётчык Уладзімір Нечыпорчык. Я изначально, когда приступал к роли, думал, вот это герой, что у него там необычная жизнь. Это обычная жизнь, обычный, как бы, человек, трое детей, жена. Очень любит и свою работу, и жизнь. И тяжелые моменты, когда, сидя в самолете, где-то на съемках, ты думаешь, как бы, вот, возможно, будь я на их месте, как бы я поступил. Они поступили так, как должен поступить, наверное, любой мужчина, который защищать должен родину, семью. Как очень хорошо сказал в одном интервью Иван Михайлович, режиссер, он говорит: «Я бы этот фильм смотрел стоя». Праца над карцінай заняла 16 месяцаў. Яе вынік на спецыяльным прадпрэм'ерным паказе гамельчанам прадставілі стваральнікі: акцёры Алексей Качан і Татьяна Фёдорова і рэжысёр Иван Павлов. Мы сначала узнавали, какими были наши герои. в жизни. И оказалось, что они были обычными людьми. Обычные парни. Мы все ее читали, мы все видели документальные фильмы какие-то, мы все знали в 21 году, что такая история произошла. А здесь мы немножко показали то, что происходило за кабиной самолета. И в кабине самолета тоже. У поўнай зале цішыня. Школьнікі, кадэты, ваеннаслужачыя не адводзяць ад экрана вачэй. І кожны выносіць для сябе нешта сваё. Меня, честно, очень вдохновил этот фильм. Как снято, очень все красиво. Мы ранее слышали эту историю от своей классной руководительницы, она нам на уроке рассказывала, а сейчас мы вживую это увидели, как именно в фильме снято. Смотря на героев, хочется стать самому героем. Я считаю, что этот фильм важен не только для нас, как уже военных людей, но и вообще для нашей республики, так как в нем рассказывается про наших героев Республики Беларусь, и их имена нужно знать и помнить. Например, Никита Куканенко – это выпускник Полоцкого кадетского училища 2020 года. Он является нашим тезкой, если так можно сказать. И мы вот таким образом чтим их память. Фільм «Адно на дваіх» ужо ў шырокім пракаце ва ўсіх кінатэатрах вобласці. Дар'я Дружа, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». У імя міру і добра у Гомеле падвялі вынікі абласнога конкурсу міратворчых праектаў. Ён прысвечаны памяці Тимофея Глушакова, які ўзначальваў абласное аддзяленне фонду міру больш за 25 гадоў і шмат зрабіў для станаўлення і развіцця міратворчага руху ў рэгіёне. Лепшымі ў конкурсе прызналі 9 праектаў. Сярод іх алея міратворцаў, закладзеная навучэнцамі 75-й гомельскай школы. Ініцыятыва атрымае працяг. Побач з персікавымі дрэвамі і памятнымі знакамі з'явіцца пляцоўка з вялікім сімвалічным голубам міру. Наш проект был о заслуженных миротворцах Беларуси. Для них мы устанавливаем множество экспозиций. Это и аллея миротворцев, посвященная заслуженным миротворцам, это дерево мира, это различные экспозиции, посвященные в том числе Великой Отечественной войне, посвященные нашей культуре. Мы не даем забывать нашим учащимся о том, что самое главное на белорусской земле – это мир. Цырымонія ўзнагароджання пераможцаў конкурсу прайшла ў 27-й школе, якая носіць статус школы міру. Для гасцей разгарнулі фотавыставу, прысвечаную 65-годдзю Беларускага фонду міру. Конкурс миротворческих инициатив среди всех школ мира Гомельской области посвящен инициативам, проектам героико-патриотического, нравственного воспитания подрастающего поколения. Все школы приняли участие. Достаточно авторитетное жюри выбрало лучшие проекты. Проекты очень интересные, причем разной направленности, совершенно разные. Пераможцы конкурсу міратворчых праектаў атрымаюць фінансавую падтрымку абласнога аддзялення фонду міру на іх рэалізацыю. І да навінаў кампаніі «Любімыя вафлі дзяцей» і 25 тысяч рублёў. Здавалася б, што паміж імі агульнага? Адказ просты – крама «Санта». Мама дваіх дзяцей Юлія Харытоненка з Рагачова купіла хрумсткі ласунак для сваёй сям'і і выйграла буйны грашовы прыз у рэкламнай гульні ад «Санта». Цяпер уся сям'я можа адправіцца ў падарожжа мары. Давайте пазнаёмімся бліжэй з гэтай шчаслівіцай. Цветы вы точно получили и 25 тысяч рублей. Ура! Здравствуйте, меня зовут Юлия, я из города Рогачева. У меня есть муж, двое детей. Работаю я специалистом по социальной работе, помогаю людям. Когда мне позвонили, я была на работе, я не поверила. Пару раз у меня в жизни такие были эмоции. 25 тысяч рублей! Ура! Это действительно так или нет? Позвонила мужу. Была радость огромная. Наконец-то и нам повезло. Деньги думаем потратить на путешествие всей семьей. Вот они, те самые вафли, которые стали для вас победными. Всем покупателям везения, победы. Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Кустачова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает «Де-факто». В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В Гомеле расследуют гибель троих человек. В дежурную часть советского ОВД поступило сообщение об обнаружении тел двух женщин и мужчины в одной из квартир городской многоэтажки. Следственно-оперативная группа зафиксировала следовую картину. Изъяты необходимые объекты. По предварительной информации, погибшие вели асоциальный образ жизни, злоупотребляли алкоголем. Точную причину смерти предстоит установить по результатам проведения комплекса судебных экспертиз. В Гомеле судебные эксперты установили еще одного автора фальшивых рецептов. В аптеке одного из районов города стал появляться мужчина, предъявляющий поддельные заполненные рецепты на получение сильнодействующих препаратов. В ходе оперативно-розыскных мероприятий удалось установить гражданина, который предположительно подделывал и заполнял бланки. Почерковедческая экспертиза доказала его причастность к содеянному. По данному факту возбуждено уголовное дело. Желание быстро и без хлопот оформить шенгенскую визу обернулось для жительницы Мозыря потерей крупной суммы денег. Женщина нашла в интернете объявление о помощи в оформлении визы. Автор предложения в личной переписке представился сотрудником специализированной фирмы. Его уверенный тон и обещание сделать документ строго в срок усыпили бдительность горожанки. За свои услуги специалист запросил 400 рублей. Поверив лжесотруднику, женщина перевела деньги на указанный банковский счет, после чего связь с ним оборвалась. Злоумышленником оказался нигде не работающий житель Мозыря. Мужчина таким образом выманивал деньги и тратил их на личные нужды. В отношении задержанного возбуждено уголовное дело. В Мозыре телефонные аферисты обманули пенсионерку по схеме «Водоканал». Женщине рассказали о необходимости замены счетчиков, а затем запугали вымышленной уголовной ответственностью за перевод средств на преступные цели. Мошенники заставили мозырянку задекларировать имеющиеся сбережения. Жертву вынудили самостоятельно поехать в условленное место и оставить закладку с наличностью. Злоумышленники всегда были на связи и не давали женщине возможность одуматься. Напоминаем, правоохранители, работники банковских и иных учреждений не требуют от граждан совершать какие-либо манипуляции с финансами. Получив подобную просьбу, немедленно прекратите разговор и сообщите об этом по телефону 102. В Гомеле загорелся торговый павильон. Возгорание зарегистрировано по улице Ильича. В результате пожара повреждены кровля, стены и имущество в павильоне. Рассматриваемая версия причины пожара – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Перед использованием электроприборов изучите инструкцию по эксплуатации. Не перегружайте электросеть и используйте только исправные электроприборы, а их ремонт доверяйте профессионалам. В случае пожара звоните по телефону 112. Не обошлось без пожара и в Речице. По улице Григория Ширма огонь охватил одну из квартир жилого дома. В результате закопчены стены и потолок, уничтожено имущество в комнате. Вероятная причина произошедшего – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Футболисты БАТЭ стали первыми финалистами розыгрыша Кубка Беларуси. В ответном полуфинальном поединке борисовчане победили на своей арене Мозырскую Славию сухим счетом 2-0. Оба мяча хозяева забили во второй половине встречи. На 65-й минуте отличился Егор Крес, а спустя время Анатолий Ермолич установил окончательный результат. 1 мая стартует шестой тур чемпионата Беларуси по футболу высшей лиги. Игровую программу открывают «Арсенал» и «Ислэч». Начало в 14:30. Гомель свой матч проведет в субботу. В гости к зелено-белым пожалуют «Торпедо Белаз». Стартовый свисток прозвучит в 20:55. Мозырская «Славия» сыграет в воскресенье в гостях против «Витебска». Эта встреча начнется в 15:00. А теперь к мини-футболу. Гомельский БЧ 1 мая примет Лидский бутик авто. Игра состоится в спорткомплексе «Локомотив». Команды стартуют в 12:00. Спустя 3 часа начнется еще один поединок. На площадку выйдут игроки ВРЗ и Витена. Гомельская «Энергия» проиграла в стартовом матче серии за бронзу. В первых двух партиях наши волейболисты навязали борьбу игрокам «Легиона», а в заключительной практически полностью отдали инициативу соперникам. Следующий матч состоится в Лиде 6 мая. Начало встречи в 18:00. В Жлобине стартовал традиционный турнир памяти Шаты Нормания. Турнир по греко-римской борьбе среди юношей посвящен сотруднику специального подразделения по борьбе с терроризмом «Алмаз» МВД Республики Беларусь. Международные соревнования принял Дворец игровых видов спорта. Среди соискателей наград более 150 юных спортсменов из Беларуси и России. 2 мая в областном центре состоится Гомельский марафон. Начало в 9:00. Атлеты пробегут дистанции 5, 10 и 42 километра. Старт и финиш рядом с бассейном «Дельфин». Адрес: улица Волгоградская, 18. Для допуска к забегу необходимо предоставить оригинал медицинской справки установленного образца.